Заляцеў нашу краіну, паведамляе выданне «Флагшток» са спасылкай на свае крыніцы. Улады, як і раней у падобных сітуацыях, пастанавілі гэтую інфармацыю замаўчаць. Студыя Белсад, з вами Віталь Бабін. Вітаю гаспадарства, і вось якія тэмы сёння ў нашым нядзельным эфіры. Рэха гучнай сваркі Зеленскага, Трампа і Дівенса. Чаго чакаць Кіеву ад Вашынгтона, ды як Еўропа будзе дапамагаць Украіне? Тут пытанне палітычнай рашучасці дзяржаваў Еўразвязу і Брытаніі. На што яны гатовыя пайсці, што яны гатовыя адправіць Украіне. Сказаць, што фронт проста абваліцца, не, я не бачу для гэтага падставаў. У Беларусі назіраецца самы нізкі ўзровень злачыннасці за 3 дзесяткі гадоў, цвердзіць Генеральная пракуратура. Гаворка ідзе ў тым ліку пра крымінальныя справы за палітыку і экстрэмізм. Гэта ідзе ў разрэз з той інфармацыяй, якая ёсць у праваабаронцаў, якой распалагае ў тым ліку і байсоў, пра тое, што людзей затрымліваюць проста на мяжы і садзяць у турмы за нейкія падзеі 2020 года. Забараніць беларусам карыстацца пагоняй. Хто можа стаяць за прапановай групы літоўскіх актывістаў, якія звярнуліся да ўладаў сваёй краіны? У кого есть интерес, чтобы мы не боролись против режима Лукашенко и Москвы, так только у Москвы. Так это значит, петиция выходит провокация Москвы. Сустрэча прэзідэнта ўкраіны Владзіміра Зеленскага і прэзідэнта США Дональда Трампа ў Белым доме 28 лютага зрабілася момантам, які ўвойдзе у падручнікі гісторыі. Свет замёр у жывым эфіры, назіраючы за беспрэцэдэнтную перапалку двух лідараў у авальным кабінеце. Замест саюзніцкага дыялогу ультыматумы, публічныя папрокі, у выніку закрыццё дзвярэй Белага дому перад украінскай дэлегацыяй. Як гэта было? Руслан Ігнатович. У апошні дзень календарнай зімы ў Белым доме адбылася гістарычная сустрэча. Яна і мелася такою быць. Урэшце гаворка пра новы этап у стратэгічным партнёрстве паміж ЗША і Украінай. Аднак на 41-й хвіліне даволі разважлівая размова запнулася на спрэчцы паміж прэзідэнтам Уладзімірам Зеленскім і віцэ-прэзідэнтам ЗША Джейды Вэнсам, а неўзабаве перарасла ў наступнае. If you will speak very loudly about the war, you He's can... not speaking loudly. He's not speaking loudly. Your country is in big trouble. Can I Wait a answer? minute. No. You've done a lot of talking. Your country is in big trouble. I know. You're not winning. I know. You're not winning this. You have a damn good chance of coming out okay because of us. Mr. President, we are staying in our country, staying strong from the very beginning of the war. We've been alone, and we are thankful. I said thanks you haven't in been this alone. cabinet, You and haven't not been only alone. in this cabinet. We gave you, through this stupid president, $350 billion. You voted we gave for you your military equipment, You and you voted men for are your brave, but they had to use our military. What about if you didn't have You our invited military me. equipment, You invited if me you to didn't speak. have our military equipment, this war would have been over in 2 weeks. In 3 days, I heard it from Putin. In 3 days, this is something Maybe new. less. In 2 weeks, of course, yes. It's going to be a very hard thing to do business like this, I tell you. Сустрэча скончылася без падпісання дамоўленасцяў, без супольнай прэс-канферэнцыі. Паводле крыніцы ў тэлеканалу Fox News, Зеленскага фактычна папрасілі пакінуць Белы дом. Шэраг палітыкаў рэспубліканскай партыі заклікалі украінскага лідара папрасіць прабачэння і хвалілі Трампа за абарону амерыканскіх інтарэсаў. Все эти люди не просто так кого-либо провоцируют или к кому-либо обращаются. Они стараются продемонстрировать Дональду Трампу свою нужность. Они знают, кого он любит, они знают, кого он не любит. И они понимают, что путь к его сердцу лежит через его симпатии или антипатии. Система власти в Соединенных Штатах такова, что любой из этих людей может быть буквально через 15 минут заменен на кого-нибудь другого. Першапачаткова ў Вашынгтоне планавалі падпісаць стратэгічную дамову пра супольнае распрацоўванне рэдказямельных металаў, што мела ўмацаваць эканамічныя сувязі паміж краінамі. Магчымае пагадненне станоўча ацэньвалі і прадстаўнікі расійскай апозіцыі. Я не видел самого текста, но из комментариев, которые я слышу в последнее время, значит, я вижу, что это совершенно
уместная сделка в это время. Я бы не назвал бы никаким образом ее варварской. Это фактически план по восстановлению Украины. Еще раз подчеркиваю, план по восстановлению. Это не план мирного урегулирования, это план по восстановлению экономики Украины. И привлечение американских инвесторов – это очень важная вещь. Але ўсе магчымыя дамоўленасці былі ануляваныя. Паводле крыніцы Wall Street Journal, Трамп даручыў вывучыць магчымасць поўнага спынення паставак узбраенняў і нават надавання выведнай інфармацыі. Якщо американці це зроблять, Калі амерыканцы гэта зробяць, Трампу будзе складана ўтрымаць рэспубліканскае дамінаванне ў 2026 годзе, бо звычайна гэта негатыўна паўплывае на абароназдольнасць Украіны. Але еўрапейскія краіны паставілі ўкраіне нашмат болей вайсковай тэхнікі, і тут пытанне палітычнай рашучасці дзяржаваў Еўразвязу і Брытаніі, на што яны гатовыя пайсці, што яны гатовыя адправіць Украіне. Сказаць, што фронт проста абваліцца, не, я не бачу для гэтага падставаў. Перапалка Зеленскага і Трампа выклікала гучную міжнародную рэакцыю. Лідары Еўропы збольшага сталі на бок Украіны. Украіна гэта Еўропа, мы стаім на баку Украіны, мы ўзмоцнім нашу дапамогу Украіне, каб яна магла працягваць даваць адпор агрэсору. Сёння стала ясна, што свабоднаму свету патрэбны новы лідар. Мы, еўрапейцы, павінны прыняць гэты выклік. Ёсць агрэсар, Расія, ёсць ахвяра, Украіна. Мы мелі рацыю, калі 3 гады таму дапамагалі Украіне і ўвелі санкцыі супраць Расіі. І працягвалі гэта рабіць. Пад мы я маю на ўвазе амерыканцаў, еўрапейцаў, канадцаў, японцаў і шмат іншых. Дзякую усім, хто дапамагаў і працягвае гэта рабіць. І павага тым, хто змагаецца з самага пачатку, бо змагацца за сваю годнасць, сваю незалежнасць, сваіх дзяцей і бяспеку Еўропы. З такімі заявамі выступілі між іншага і лідары Нямецчыны, Польшы, Італіі і Вялікай Брытаніі. Если Европа не сможет сделать выводы из того, что происходит, и ответить на этот вызов, она тоже рухнет. Потому что понятно, что делает администрация Трампа. Она разрушает евроатлантическую солидарность. По большому счету, действия Соединенных Штатов во многом направлены на разрушение той политики, которая самими же Соединенными Штатами была создана после Второй мировой войны с целью недопущения новой мировой войны. Поэтому, когда Дональд Трамп говорит о Третьей мировой войне, он совершенно прав. Если ты разрушаешь наследие Второй мировой войны, ты приближаешь Третью. Адной з надзіва паўтаральных тэмаў падчас жорсткай сустрэчы ў Белым доме сталася адзенне Владзіміра Зеленскага. Дональд Трамп некалькі разоў наўпрост і ўскосна зачапіў украінскага прэзідэнта за ягоны звыклы вобраз, стрыманы стыль у духу вайсковай уніформы. Соединенные Штаты могли бы требовать протокола, если бы Маск просто не плюнул бы Трампу в лицо на первом заседании правительства. И Трамп абсолютно спокойно к этому отнесся. Маск без костюма заходит в кабинет к Трампу с мальчиком на плечах. Это говорит о непосредственности новой администрации, превращает Трампа в некого сенильного дедушку. Но это же ни у кого не вызывает вопросов. З аднаго боку, Трамп не выказваў такіх прэтэнзіяў ні паўночна-карэйскаму дыктатару, ні лідарам арабскіх краінаў ці індыйскаму прэм'еру, з якім сустракаўся 2 тыдні таму. З другога, дарадцы амерыканскага лідара і мясцовыя журналісты сапраўды заклікалі украінскага госця апрануць гарнітур. Маўляў, тое сімвалізавала б, што Зеленскі гатовы сесці за стол перамоваў, што адметна апошні змяніў стыль на нешта паміж мілітары і казуальным выглядам. У Маскве, натуральна, не хавалі радасці. Тамтэйшая прапаганда спрабуе выдаць жорсткую размову ў Белым доме за трыумф Пуціна. Тым часам у Лондоне сёння сабраліся тыя, хто сапраўды вызначае будучыню Еўропы. Брытанскі прэм'ер Кір Стармер прыняў вялікі саміт у справе Украіны, дзе паведаміў, што ягоная краіна мае намер супольна з Францыяй, Украіну ды іншымі дзяржавамі распрацаваць новы план мірнага урэгулявання расійска-украінскай вайны. Паводле прэм'ер-міністра гэтую пастанову прынялі акурат пасля публічнай сваркі паміж Зеленскім і Трампам. Руслан Ігнатовіч, Белсад. Ужо зараз з намі на сувязі Александр Коваленко, военно-палітычны аглядальнік групы «Інфармацыйны супраціў». Спадар Александр, вітаю вас. Доброго вечера. Як вы ацэньваеце інфармацыю, верагоднасць таго, што Злучаныя Штаты Амерыкі могуць цалкам спыніць вайсковую дапамогу Україні? Ну, це цілком вирогідно, тому що, в принципі, Дональд Трамп зараз намагається продемонструвати таку домінуючу позицію. Він намагається домінувати над Володимиром Зеленським, особливо після того, як Володимир Зеленський не промовчав під час образ, відвертих образ з боку президента США, які сталися
в овальному кабінеті. І Дональд Трамп може розглядати такі варіанти. Але хочу нагадати, що Україна вже стикалась з такою проблемою. Це був жовтень 2023 року, коли республіканська партія вона розпочала блокування допомоги Україні через саме трампійське крило. І це блокування розтягнулось на довгі півроку. Саме тоді виникла і проблема з снарядним голодом і так далі, і таке інше. Але тоді і російська армія була іншою. В неї було набагато більше потужності, аніж вона має зараз. Зараз російська армія більш виснажена. Тому дійсно США можуть призупинити допомогу Україні. Але це не означає, що Україна без США залишиться на узбіччі. У нас є допомога від європейських партнерів, яка буде збільшуватись, від інших партнерів в світі, окрім європейських, про яких не так часто згадують. І тому я не бачу якоїсь великої катастрофи, якщо відбудеться саме такий, називаємо його так, негативний сценарій в наших двосторонніх відносинах. Это значит, что Дональд Трамп не мае рацыі, калі кажа ў авальным кабінеце падчас сустрэчы з Уладзімірам Зеленскім, што без амерыканскай дапамогі фронт бы праваліўся б і Украіна б не вытрымала і 2 тыдняў. А в 2022 році, так, ситуація була дуже складна. І саме допомога від США та європейських партнерів були для нас дуже важливими. Зараз ситуація кардинально інша. Ми стійко тримаємо оборону. Росія має все менше та менше можливостей для проведення загальновійськових масштабних наступальних операцій. І чи є допомога від США, чи нема, такий рівень оборони ми зможемо тримати саме через виснаженість російських окупантів. Якщо допомога від Європейського Союзу буде зростати і не тільки, то відповідно і без США можна обійтись в питаннях стримування російського агресора. Тільки один момент. Буде, звісно ж, США було б набагато простіше. Буде складніше, але не катастрофа. Обвалу фронту зараз, у 2025 році, не прогнозується. На ваш погляд, што будзе з дапамогай у Івецы? Ці тут таксама Вашингтон можа адмовіцца ад такой паслугі Києву? В принципі, я скажу навіть так. Дональд Трамп, ми повинні сприймати Дональда Трампа і будь-які його кроки як людину казино. Він не класичний політик, він не класичний дипломат. Йому невідомий стиль дипломатичний, політкоректний. Я навіть скажу більше. Він як людина соціально адаптивна має досить низький рівень в спілкуванні. Вона низько соціально адаптивна людина. І з ним дуже складно вести діалог. І це, до речі, підкреслює його і непередбачуваність. Тому я взагалі вважаю, що в перспективі, не дивлячись на всі ці заяви, на всі ці зараз прогнози, які робляться різними експертами, але у Дональда Трампа завжди буде можливість змінити свій курс на 180 градусів. І це відбудеться саме тоді, коли він почне на собі відчувати за свої ось ці провали, а це саме провали. Ну, давайте просто прорахуємо, що там відбувалось. Гренландія, успіху з Гренландією він не зазнав. Панамський канал також жодного успіху. Канада не є 51-м штатом США. На сьогодні політика Дональда Трампа могла б привнести хоча б перший великий геополітичний дивіденд до того, щоб переконати, що він дійсно робить правильно. Це саме ресурсна угода. Але вона її не було заключено саме через Дональда Трампа. У нього тотальний фіаско. І якщо припиниться, навіть скажу так, якщо припиниться допомога Україні, військова, там зброя, техніка і так далі, будуть призупинені лінії виробництва військово-промислового комплексу США, які отримували багатомільярдні контракти за 2022, 2023 та 2024 роки. Військово-промисловий комплекс США почне втрачати мільярди доларів. І це буде провиною Дональда Трампа. Спадар Александр, давайте теперь звернемся до Европы. Президент Чехии Петр Павел закликаў стварыць новую кааліцыю для дапамогі Украіне. На ваш погляд, ці ёсць на гэта ўвогуле час? Вось зараз, калі ЗША можа адмовіцца ад такой дапамогі, і ці атрымаецца гэта зрабіць эфектыўна і хутка? Ну, по-перше, Чехія це вже не в перший раз, вона простягає нам руку допомоги. Така ж сама ситуація була на межі 23-24 року.
коли відбувалося блокування допомоги Україні в Конгресі республіканською партією. І тоді ми почали відчувати снарядний голод. І Чехія була саме тією країною, яка зробила цю снарядну коаліцію, яка допомагала з постачанням нам боєприпасів до артилерії. Тому я думаю, що так, у Чехії є відповідний досвід. Вона як така собі країна, яка може бути транзитною між іншими країнами, які не хочуть, щоб афішувалося їх назви, що вони допомагають Україні, але через ось такий реекспорт, через третю сторону, четверту сторону, дійсно через Чехію може відбуватися такий процес. Спадар Александр, ствараецца часамі ўражанне, што сапраўды зараз адзін з самых складаных момантаў у вайне для Украіны перадусім. На ваш погляд, калі вось сітуацыя будзе складвацца не на карысць Кіеву, ці можа так быць, што Украіна пачне выпрацоўваць, ствараць ядравую зброю, нягледзячы на Будапештський меморандум? Ні, я не бачу такої перспективи, що ми повернемось до того, що будемо володіти ядерною зброєю. Тобто про це дійсно є багато розмов, про це багато говорять, але це рівень але на практичної реалізації. До того ж, ядерна зброя є у Російської Федерації. І виникає питання, чим вона допомогла Росії в війні проти України. Чи була вона застосована? Ні. Навіть на рівні тактичному. Навіть тактична ядерна зброя для тактичних ударів десь по лінії боєзіткнення не використовувалась. Отже, все це конвенційна війна. І використання ядерної зброї досить жорстко, як ми бачимо, регламентується. І нам ядерна зброя не допоможе. Так само, як вона і не допоможе Росії по окупації наших територій. Александр Коваленко, военно-палітычны аглядальнік групы «Інфармацыйны супраціў» быў з намі на сувязі. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Тым часам у Лондоне у Ланкастер Хаус працягваецца саміт еўрапейскіх лідараў, прысвечаны пытанням абароны і бяспекі. У ім удзельнічаюць прэм'ер-міністр Вялікай Брытаніі Кір Стармер, генеральны сакратар НАТО Марк Руте, прэм'ер-міністр Канады Жустэн Трудо і яшчэ некалькі дзесяткаў сусветных лідараў. Падчас адкрыцця саміту Стармер заявіў, што Еўропа перажывае, цытата, «момант, які бывае раз у пакаленні», і падкрэсліў, што падтрыманне Украіны будзе доўжыцца столькі, колькі спатрэбіцца. Сённяшняя сустрэча – гэта момант яднання вакол агульных мэтаў. Нам трэба абмеркаваць, як мы можам разам забяспечыць справядлівы і трывалы мір, а таксама гарантаваць, што Украіна застанецца незалежнай і абароненай ад любых будучых нападаў Расіі. Мы таксама разгледзім пытанне дадатковай дапамогі Украіне ўжо зараз, таму што, нягледзячы на ўсе размовы Расіі пра мір, яе агрэсія не спыняецца. Гэта наш парадак дня, і нам трэба дамовіцца, якія крокі варта зрабіць па выніках гэтай сустрэчы. Спадарства, працягнем абмяркоўваць гэтую гарачую тэму. Алексей Гончаренко, народны дэпутат Украіны, ўжо з намі на відэасувязі. Спадар Алексей, вітаю вас. Вітаю вас. Паводле нашых крыніцаў з офісу прэзідэнта Украіны Зеленскі і Трамп пасварыліся яшчэ перад тым, як камеры зафіксавалі гэтую перапалку у авальным кабінеце. Нібыта Трамп быў абураны адмовай Владзіміра Зеленскага сысці з пасады прэзідэнта. Што вам вядома? І увогуле, як вы бачыце гэтую інфармацыю адносна таго, што гэтая сварка і гэты канфлікт яшчэ здарыўся перад тым, як журналісты яго зафіксавалі? Я там не був, але я сильно сумніваюся в цій інформації. Дивіться, не треба зараз вже стільки навколо цієї зустрічі конспірології, але мені здається, ми все бачили. По-перше, я хочу нагадати, що за добу до цієї зараз знов таки багато розмов. Я тут не є адвокатом і не є прокурором ні для кого. Але зараз дуже багато розмов, що Трамп там на боці Росії. Я думаю, що давайте відділяти риторику від дій. За добу до зустрічі в четвер Трамп, от ви показуєте зараз, він вийшов зустрічати Зеленського на ганок. Щоб ви зрозуміли, Макрона, наприклад, президента Франції, Трамп не зустрічав на вулиці. Він його чекав всередині. Це теж символ. За добу до зустрічі з Зеленським Трамп в четвер продовжив санкції проти Росії. Це рішення, це не розмови, це не риторика, це рішення. Да, він може в будь-який момент це змінити рішення, але він їх продовжив. І зустріч ця тривала довго, абсолютно нормально. Я не уявляю собі, до нього заходить Зеленський, він говорить, я хочу, щоб ти пішов. Як таке взагалі може бути? Це не вирішує з усією повагою ні Трамп, ні хто інший. Це вирішує тільки народ України.
Тому я не вірю в такі історії, не вірю в таку конспірологію. Ми побачили вибух емоцій, ми всі бачили, коли це було. І, на жаль, початком цього стало питання Зеленського віце-президенту Венсу. Я не знаю, на що було це питання ставити, мені це не дуже зрозуміло. Коли зауважимо, то віце-президент... Я хочу одну річ нам всім нагадати. Дивіться, от ми можемо розбирати цю зустріч ще скільки завгодно. Але давайте відповімо на одне питання. Україна виграла від цієї зустрічі? Ні. США виграли від цієї зустрічі? Ні. Європа виграла від цієї зустрічі? Ні. Хто виграв від цієї зустрічі? Путін виграв від цієї зустрічі. Я думаю, що ця відповідь дає нам все. Тобто це означає, що це точно неправильна зустріч, коли їй Путін радіє. І це точно не те, що мало би бути. І тут питання, мені здається, зайве. Але ввогуле ці може бути так, що президенти, кіраўнікі таких країнаў найбуйнейшых, як США, допускаюць вось гэты выбух эмоцыяў, каб вырашаць пытанне міру ва Україні? Безумовно, дивіться, ці емоції нікому не на користь. Ще раз, те, що відбулося в п'ятницю, є дуже погано. А для України може бути просто катастрофою. До речі, це дуже погано і для Білорусі. Тому що це фактично те, що добре для Путіна, значить, це добре і для Лукашенка, його намісника в Білорусі, і це погано для Білорусі. Тут все дуже просто. І це дуже погано для українців і може бути катастрофічно, бо ми вмираємо тут кожен день. Тому тут все очевидно. Друге питання про мир. Україна потребує миру. Нам потрібен мир. Але цей мир має бути, по-перше, справжнім миром, а не перемир'ям короткотерміновим. Тому що просто Росія використає цей час для того, щоб знову на нас напасти. Звідси питання про гарантії безпеки. І цей мир має бути не капітуляцією України. Це означає ніякого визнання українських територій російськими, навіть якщо їх зараз контролює Росія і може продовжити якийсь час контролювати. Це, як, наприклад, сьогодні фактично Росія контролює територію Білорусі. На мою думку, Білорусь є окупована країна. Але Білорусь є незалежна окупована країна. І це дуже важливо зберігати, тому що день настане, Білорусь буде вільною. День настане і Україна відновить свою територіальну цілісність. Сьогодні цього немає. Але визнавати це російським не можна. І ще одна важлива річ – суверенітет. Нам не просто варто, нам конче необхідно обов'язково зберегти суверенітет. Маючи на увазі, що Україна сама буде вирішувати, куди рухатися, в які альянси вступати, яку армію мати, яку зовнішню політику проводити. Це ключові умови. Все інше може бути обговорено. І якщо президент Трамп принесе домовленість з росіянами, яка буде відповідати цим критеріям, то йому можна буде тільки подякувати. А якщо він принесе домовленість, яка не буде відповідати цим критеріям, то в Україні завжди залишається можливість просто спокійно, ввічливо, помірковано, але твердо сказати «ні». Спадар Алексей, калі кажам вось пра гэты саміт у Лондоне, там ужо Вялікая Брытанія і Францыя пачынаюць ствараць свой мірны план, які маюць перадаць ЗША, а, напрыклад, Мелоні, гэта прэм'ерка Італіі, прапанавала, каб Італія і Францыя была такім мосцікам звязку паміж Вашынгтонам і Кіевам. На ваш погляд, і ў гэтым выпадку, і ў другім заўсёды прысутнічае адназначна прысутнічаюць Злучаныя Штаты Амерыкі як паўнапраўныя чальцы гэтых перамоваў. Ці могуць без ЗША дамовіцца Расія і Украіна пры дапамозе Європи? На ваш погляд? Ні, тому що Росія не хоче ніякого миру. Росії ніякий мир не потрібен. І єдина сила, яку боїться Росія, дві, я думаю, сьогодні, це США і Китай. На допомогу Китаю нам розраховувати не доводиться. Значить США. Росія не боїться Європу і не поважає Європу. Це реальність. Тому при всій повазі я дуже дякую Європі за всю підтримку. Це дуже важливо для нас. Але Європа не має важелів змусити Путіна йти на реальні перемовини. Бо Путін, повторюсь, ніякого миру Путін не хоче. Хутчэй за ўсё так і ёсць. Дзякую вялікі вам, спадар Алексей, за гэтую размову. Алексей Гончаренко, народны дэпутат Украіны, быў з намі на відэасувязі. Працягнем яшчэ заставацца ў тэме Украіны, так ці інакш, як ставіцца да
Країни, з території якої адбулося військове уварвання, як вибудовувати стосунки з лідером держави, який дає військову допомогу агресору, на це питання у Києві відказують однозначно, як до погрози і ворога, з яким нельга мець нічого супольного ці вести якіякольвік перамовы. Менавіта такое бачанне маюць некаторыя украінскія народныя дэпутаты ў дачыненні нашай краіны. Яно ж і легла ў аснову стратэгіі, якую на гэтым тыдні прэзентавалі ва ўкраінскай сталіцы. Марыля Дакуцька працягне тэму. На трэці год паўнамаштабнага ўварвання ва ўкраіну ў Кіеве загаварылі пра выбудоўванне стасункаў з нашай краінаю. Праўда, пакуль нефармальных і ў доўгатэрміновай перспектыве. У сталічным каворкінгу з гучнаю назваю «Перамога» прэзентавалі стратэгію адносна Беларусі. Стварэнне дакумента ініцыявалі народныя дэпутаты ўкраіны ды прадстаўнікі беларускіх дэмакратычных структураў. Цяпер адбываюцца тэктанічныя пераломы ў пытаннях са Злучанымі Штатамі, з еўрапейскім звязам у плане сканчэння вайны і пераможнай вайны ўкраіны. Узнікае пытанне, што рабіць далей з Беларуссю. Мы выпісалі стратэгічныя чыннікі, назваў бы гэта дарожную мапу для украінскай улады. У сваім бачанні наладжвання сувязяў з Беларусю аўтары стратэгіі прапануюць разглядаць нашу краіну пад уладаю Лукашэнкі як крыніцу пагрозы з магчымасцю паўтарэння сцэнара 2022 года, калі ўварванне вялося ў тым ліку з беларускага боку. А цеснай сувязі ўзурпатара з Крамлём, дазвол на выкарыстанне тэрыторый для расійскіх вайсковых сілаў прызнаць за акупацыю. Найперш, гэта маё уласнае перакананне, што ў гэтым не вінаваты беларускі народ. Беларусь акупаваная, і вайна з яе боку можа прайсці ў тым выпадку, калі ініцыяваць будзе і распачне яе Масква і расійскія акупацыйныя войскі. І каб гэтага не адбылося, першасным пытаннем ёсць фартыфікацыя на нашых межах, паказаць нашу здольнасць бараніць тэрыторыю. З іншага боку, аўтары дакументу звяртаюць увагу на патрэбу ўзмацнення беларускай грамадзянскай супольнасці. Пасля суўдзелу ў паўнамаштабнай вайне рэжыму Лукашэнкі украінцы змянілі сваё стаўленне да беларусаў агулам. Гэтак, паводле апытання Кіеўскага міжнароднага інстытуту сацыялогіі, у жніўні 2023 года 23% рэспандэнтаў дапускалі, што беларусы могуць прыязджаць ва ўкраіну як турысты. Аднак амаль палова выступіла за забарону беларусам заязджаць. Многія нашы суайчыннікі зазналі праблемы з легалізацыяй, у тым ліку ваяры-добраахвотнікі, а таксама з блакаваннем банкаўскіх рахункаў. Акурат гэтай справы найперш і заклікаюць упарадкаваць. А яшчэ падтрымліваць культурніцка-адукацыйныя праекты, медыа, спрыяць вызваленню тых, хто выступіў супраць вайны. Нашы калегі з рэдакцыі вот так запыталіся ў мінакоў на вуліцах Кіева, ці аддзяляюць яны беларусаў ад рэжыму Лукашэнкі. Я адрозніваю, бо народ не вінаваты ў тым, што робіць Лукашенко. Яны цалкам пакарыліся дыктатару, мала там супраціву. Ён дзесьці за мяжою прыхаваны, ці ўдома, па кухнях. Як можна звязваць беларусаў з прэзідэнтам-дыктатарам? Гэта ж не праблема народу, усё залежыць ад падтрымання. Наколькі мне вядома, ёсць свядомыя беларусы, якія супраць дыктатуры. Дыктатура — гэта не окей ва ўсім свеце. А таксама ці згодны, што ва ўкраіне мусяць паўстаць беларускія грамадскія інстытуцыі. Заўчасна гэта цяпер. Мяркую, трэба, каб адбудавалася ўкраіна. Будзе перамога, пасля будзем думаць. Людзі, якія свядома вымушаныя былі бегчы з радзімы праз пагрозу палітычнага пераследу, ім трэба дапамагаць. Калі яны будуць лічыцца з нашым заканадаўствам, калі гэта будзе на дэмакратычных асновах, дык чаму б не? Тыя, хто тут жывуць і падтрымліваюць Украіну, выступае супраць рэжыму Лукашэнкі, так, відавочна, трэба па поглядах глядзець. Трэба даваць магчымасць, паўсюль ёсць добрыя людзі, а калі не даваць, то як нам? Мы ж суседзі. І калісьці Лукашенко, маю надзею, памрэ, як і Пуцін. Людзі там застаюцца, і трэба наладжваць з нармальнымі людзьмі стасункі. Стратэгія не запрацуе ад заўтра. Дакумент яшчэ будзе дапрацоўвацца. У перспектыве яго рэпрэзентуюць офісу Зяленскага. Пры ўзгадненні гэткая супольная канцэпцыя можа стаць падмуркам для супрацы украінскіх уладаў ды беларускіх дэмакратычных сілаў, стасункі між якімі да апошняга часу выглядалі досыць прахалоднымі. Украина хотела почуть от их реально наполнения, то есть, что дают демсилы. Мы уже сейчас нагадывали и кабинету, и офису Тихановской про то, что займите больше проактивную позицию. Это связано с непосредственной физичной падтрымкай Украины. Так, на 20 сакавіка запланаваны візіт у Кіеў прадстаўнікоў каардынацыйнай рады і аб'яднанага пераходнага кабінету, падчас якога адбудуцца сустрэчы з украінскімі парламентарыямі. Марыля Дакуцька, Белсад.
Беларусь амаль ачысцілася ад злачыннасці. Паводле генеральнай пракуратуры летась зафіксавалі самую малую колькасць злачынстваў за апошнія 30 гадоў. Гаворка пра цяжкія злачынствы, грабяжы, махлярства, хатні гвалт і нават пра злачынства экстрэміскай скіраванасці. Пры гэтым лукашэнкаўскі генпракурор Андрэй Швед сцвярджае, што ягоная камісія для вяртання актыўна апрацоўвае звароты. Ці варта давяраць усім гэтым лічбам, распавядзе Аліна Скрабунова. Дасягнуты ніжэйшы ўзровень злачыннасці за апошнія 30 гадоў. Летась, паводле генпракурора Андрэя Шведа, колькасць зарэгістраваных злачынстваў упала на 14%. Ключавое слова «зарэгістраваных» папраўляе галоўнага сілавіка прадстаўнік ініцыятывы «Белпол» Уладзімір Жыгар. Здесь очень было важно узнать, но, естественно, люди об этом не услышали, какое количество было обращений граждан, какое количество было материалов на проверке и по какому количеству из них было принято решение о направлении в Следственный комитет. Паводле Шведа упала колькасць выяўленых выпадкаў махлярства, крадзяжоў, хатняга гвалту і нават цяжкіх злачынстваў. Але гэта зноў жа агульная тэмпература ў шпіталі, адзначае Уладзімір Жыгар. Ухудшение криминогенной обстановки отмечается, например, в том же самом Витебском, мы точно это знаем, или Новополоцке, там ситуация ухудшается. По некоторым регионам, естественно, ситуация становится немного лучше, но все равно это не то, что сказал Швед, это не полностью отражает реальное положение вещей. З афіцыйна прызнаных пагрозаў, якія адзначыў Швед, кіберзлачынства, уцягненне няпоўнагадовых у наркотычны абарот, парушэнні закону ў сельскай гаспадарцы, а таксама коррупция. И, конечно же, как и ранее глава государства ставил задачу, это борьба с коррупцией. Была, есть и будет один из приоритетов нашей работы. И мы в прошлом году применили новые подходы. Это выявление системной коррупции. Эти подходы себя оправдали. Поэтому в том же ключе дальше будем действовать. Гучныя карупцыйныя справы летась здарыліся ў прамысловасці, сельскай і лясной гаспадарках. Надалей пракуратура збіраецца звярнуць увагу і на тыя галіны, дзе карупцыі ніколі не было заўважана. Пока мы не сделаем экономику, не поставим на нужные рельсы, пока не будет развития в стране, достойное, хотя бы такое, как у наших соседей, коррупция будет только расти. Для того, чтобы ее постепенно сокращать, надо в первую очередь заниматься экономикой страны. Асобным дасягненнем прокуратура адзначае памяншэнне колькасці злачынстваў так званага экстрэміскага характару. Маўляў, парушэнні галоўным чынам здзяйсняюцца ў інтэрнэце і датычаць паклёпу і абразы, а таксама удзелу ў экстрэміскіх фармаваннях. Информация имеет более пропагандистский характер, то есть она, с одной стороны, показывает то, что, во-первых, мы со всеми инакомыслящими, то есть мы их победили, все остальные, в общем-то, выступают за действующий режим, а во-вторых, они стараются это не подсвечивать в контексте того, что сейчас начинаются вот эти опять заигрывания с Западом. Так званая камісія для вяртання пад кіраўніцтвам Андрэя Шведа працягне дзейнасць, добро даў Александр Лукашенко. Мы рассмотрели 241 заявление, это тех лиц, которые находятся за рубежом. Более 30 из них получили, по сути, положительные ответы. 20 человек уже вернулось, в том числе некоторые по несколько раз. Решения приняты. І гэта вельмі слабыя паказнікі, зазначае кіраўнік фонду «Байсол». Андрэй Стрыжак толькі летась апрацаваў 228 заявак, у тым ліку адзіночных і цэлых сем'яў на эвакуацыю з Беларусі. Калі глядзець нават на тыя лічбы, якія падаюць сілавікі афіцыйна, то гэта зусім не ідзе ні ў якое параўнанне з той колькасцю людзей, якія фактычна пакінулі краіну. Па розных, нават самых кансерватыўных ацэнках, гэта не менш за 300 000 чалавек. Я схіляюся на 500 000 плюс. І калі мы кажам пра некалькі дзесяткаў альбо нават соцен людзей, якія нібыта звярнуліся ў камісію, то гэта не ўплывае на агульную сітуацыю. Швед і не хавае, што ўсіх, хто вяртаецца ў Беларусь праз камісію, просяць апавесці пра жыццё на захадзе. У лютым у тэлебачанні паказалі некалькі такіх гісторыяў. У адной з іх праграміст Дзеніс Маркаў наракае на жыццё ў Гішпаніі. Мы люди другого сорта для них?
Ну, как будто они вот решили для себя, что есть вот как бы западный мир и восточный, ну, потом уже. Той же наратыў паўтарыў жыхар Слоніму Кірыл Данількевіч, у якога ў Польшчы засталася нявеста з дзіцём. Наши там никому ничего не надо. Мы там никому не нужны. То, что рассказывали по телевизору, они на своих ютубах, что мы там пойдем в Европу, там никому не нужны. З Польшчы ў Беларусь вярнуўся і былы муж спартоўкі Крысціны Ціманоўскай Арсеній Зданевіч, які паведаміў, што паспеў прагаласаваць за Александра Лукашенку на апошніх выбарах. Все познается, как говорится, в сравнении, да, то есть в любом случае я никогда не считал, что здесь плохо. То есть здесь по сравнению с Европой, вот где я был, то здесь максимально чисто, максимально безопасно, кто бы что ни говорил. Але не варта давяраць прапагандыстам і сілавікам, папярэджвае Андрэй Стрыжак. Навошта патрэбная праца камісіі і навошта ўвогуле ўся гэтая гісторыя і прамоцыя працы такой камісіі? Для таго, каб кліпаць з гэтага прапагандысцкія ролікі, прапагандысцкія пасылы. Гэта ідзе ў разрэз з той інфармацыі, якая ёсць у праваабаронцаў, якую распалагае ў тым ліку і байсол, пра тое, што людзей затрымліваюць проста на мяжы і садзяць у турмы за нейкія падзеі 2020 года. Адныя з апошніх прыкладаў рэпрэсіі пасля вяртання на радзіму – затрыманне на мяжы каталіцкага святара Дзмітрыя Мальца і акторкі сцюардэсы катарскіх авіялініяў Веранікі Жалубоўскай. Усяго з пачатку году на беларускай мяжы затрымалі ўжо некалькі дзесяткаў чалавек. І гэта толькі з таго, пра што стала вядома праваабаронцам. Аліна Скрабунова, Белсат. Белсат быў, ёсць і будзе ўжо. Заўтра мы распачнём новы веснавы сезон у новым выглядзе. Агулам наша праграмная сетка трансляцыі будзе выходзіць у новым фармаце. Белсат. Тваё незалежнае беларускае тэлебачанне. Мы працуем, каб вы ведалі праўду, каб гучала беларуская мова ды захоўвалася культура. Гэта спецыяльны эфір студыі Белсат. Белсат. Гаворым там, дзе іншыя маўчаць. Паказваем тое, што хаваюць. Распавядаем унікальныя гісторыі і правакуем вострыя дыскусіі. Ганарымся сваімі каранямі, падтрымліваем беларусаў, ды ніколі не губляем пачуцця гумару. Кожнае праўдзівае слова – гэта крок да волі. 18 гадоў адстойваем свабоду інфармацыі і развіваем незалежную журналістыку. Мы чакаем пераменаў і змяняемся самі. Ужо 3 сакавіка Белсат у новым фармаце. Глядзі веснавы сезон яшчэ больш важнага беларускага твайго. З намі ў студыі галоўная рэдактарка Белсату Аліна Коўшык. Аліна, добры вечар. Добрый вечар. Прывітанне, Віталь, прывітанне, шановныя гледачы. Некаторы час таму ў польскім сейме адбываліся слуханні ў справе Белсату, і там прысутнічала ў тым ліку была дырэктарка нашага тэлеканалу Агнешка Рамашэўска-Гуза, якая яшчэ раз паўтарыла сваю думку, што Белсат зліквідаваны, што гэта было зроблена яшчэ год таму. Але што маем па факце? Ці заўтра Белсат сапраўды будзе выглядаць ужо не як Белсат, а нешта урэзанае, нешта абсалютна незвычайнае і незвыклае для нашых гледачоў? Я думаю, што гаспадарня Агнешка Рамашэўская учапілася за фармальнае знікненне Белсата са структуры тэлебачання польскага, але Белсат застаецца на спадарожніку. Белсат застаецца ў сэрцах, Белсат застаецца ў сацыяльных сетках. І я думаю, што для нашых гледачоў па шчырасці не так істотна, у якой структуры мы вяшчаем. Галоўнае, каб мы выходзілі ў эфір, каб ты мог прывітацца з гледачамі і каб ты улюбёныя праграмы з'яўляліся надалей, што і будзе працягнута. Поэтому я думаю, што вось гэты слоган, што Белсат жыве і будзе жыць, ён абсалютна слушны. Канешне ж, адпаведна агулам у Белсату, то бок у беларускамоўнай рэдакцыі будзе ажно 9 гадзінаў эфіру штодзень, раніцай, уначы, вечарам. Што побачаць гледачы з новых праграмаў, бо ведаю таксама пра тое, што мы будзем пашыраць ранішнюю сетку нашага вяшчання. Дакладна так, Віталій. Зараз беларуская рэдакцыя, менавіта Белсат, будзе вяшчаць 3 разы па 3 гадзіны. Гэта ад
8 раніцы до 11, увечары у прайм-тайм ад 20 до 23 і яшчэ пэўны блок уначы таксама будзем паказваць. Белсат становіцца 24-гадзінным каналам, бо рэшту эфіру будуць запаўняць нашы калегі з «Вот так», а таксама з украінскай рэдакцыі «Слава». Але я думаю, для нашых гледачоў так шмат не зменіцца, таму што все тыя самыя улюбёныя праграмы вы зможаце знайсці на YouTube-каналах Белсат News, Белсат Live, Белсат History, альбо Белсат Док, тыя каналы, якія вы добра ведаеце. Усе нашы сацыяльныя сеткі па-ранейшаму застаюцца. Мы там будзем публікаваць нашы прэм'еры, інтэрв'ю, эксклюзіўныя выданні, ўсё то, што стварае вся каманда Белсату. На што варта звярнуць увагу з навінак. Мы запускаем новую праграму, якая будзе называцца «Карані праблему». Яе будзе весці Еўген Волошин. Гэта будзе праграма, дзе мы будзем шукаць карані сучасных палітычных праблемаў у гісторыі, а таксама шукаць сцэнары іх развязання. Паглядзім, што атрымаецца. Зараз ідуць інтэнсіўныя працы над гэтай праграмай, і неўзабаве прэм'ера. А калі яе могуць пабачыць упершыню, то бок ёсць, можа быць, дакладны час, калі яна будзе выходзіць? Дакладны час ёсць. Паведамім, не хачу адразу казаць, хаця яна ўжо стаіць у эфірнай сетцы, але паколькі яшчэ трываюць працы над фарматам праграмы, над гасцямі, мы працуем яшчэ і над графічным афармленнем праграмы. Так што все ў сваім часе. Я думаю, што на старонцы belsat.eu напэўна будзе інтэрв'ю з вядучым і з планамі праграмнымі. Аднаўленне перажыве і праграма «Ваяры», якая распавядае пра беларусаў, якія змагаюцца на баку Украіны у гэтай несправядлівай вайне, якая зараз адбываецца ў нашых суседзяў. Такіх беларусаў шмат. У нас з'явілася новая аўтарка гэтага цыклу, і гэты цыкл мы пашыраем не толькі на ваяроў, але таксама на валанцёраў, бо мы ведаем, што шмат якія беларусы вельмі дапамагаюць тым, чым могуць, абсалютна на розных узроўнях, жывучы і ва ўкраіне, а таксама ў Польшы ці ў іншых краінах. Таму я думаю, што гэтая праграма будзе нашмат больш разнастайная. Ну і галоўная, бадай, прэм'ера нашага веснавога сезона. Гэта раніца з Белсатам. Без палітыкі? Без палітыкі. Без Лукашэнкі? Без Лукашэнкі. Без рэпрэсіяў. Цяжка ўявіць, але па-за гэтай нашай навінавай бурбалкай ёсць вельмі шмат таго, што адбываецца, што не змяшчаецца. І вось у гэтым будзе месца ў раніцы. Ранішнія эфіры, з якімі будзе файна прачынацца, дзе вы зможаце даведацца шмат карыснай, цікавай інфармацыі. Не, будзе выходзіць у выходныя, у суботу, у нядзелю. 2 гадзіны ў жывым эфіры вас будуць вітаць Катерина Раецкая, Денис Дудзінскі, а таксама Светлана і Анатоль Шэрвелі. Вельмі чакаю на гэтую праграму. Таксама зараз яшчэ ідуць інтэнсіўныя пробы і рыхтаванне. Яна будзе выходзіць з гэтай студыі, якая будзе адмыслова дапасаваная. Ёсць ужо першыя прыкідкі тэмаў. Так што я думаю, што калі вас цікавіць сапраўдны беларускі лайфстайл, культура, гатаванне, мода, усё тое, што вельмі блізкае людзям. Всё гэта будзе ў нашай раніцы на Белсаце. Так, ёсць стомленасць ад палітыкі. Разам з тым пашыраем крышку інфармацыйнае вяшчанне вечарам у жывым эфіры. Вяртаецца ў тым ліку студыя Белсат. Ці яна моцна будзе адрознівацца ад той студыі Белсат, якую мы ведалі ў мінулым годзе, альбо ад сённяшняй студыі? Студыя Белсат стане часткай нашай такой інтэнсіўнай інфармацыйнай гадзіны. Яна таксама будзе весці ў жывым эфіры тут, і распачынаць будзем традыцыйным аб'ектывам. Будзе праграма онлайн і студыя Белсат, якая будзе такая кумуляцыя аналітыкі, каментароў і меркаванняў у жывым эфіры. Тое, чаго нам вельмі зараз не хапала, Белсат Зум. Гэта была праграма, якая сфарматаваная была летась, і вось так трохі затрымалася ў нашым эфіры. Але цяпер, мне здаецца, што вяртанне да жывога эфіру будзе вельмі істотна. Звіталь правядзе ўжо літаральна заўтра першую адноўленую студыю Белсат. Абавязкова глядзіце, канешне ж, запрашаем. Мы трохі аднавім афармленне студыі. Ну і перадусім, я думаю, што самая моцная наша
нашая частка гэта госці, актуальныя на ўсе тэмы, якіх мы будзем запрашаць. То бок ужо ў жывым эфіры мы зможам каментаваць усё тое, што адбываецца ў Беларусі, але таксама і ў свеце. Аліна, часамі сутыкаюся ў сацыяльных сетках таксама з меркаваннем, што Белсат ужо не той, што з яго сышлі там і таленавітыя журналісты, і што глядзець няма чаго. Што галоўная рэдактарка Белсату можа адказаць на гэтую крытыку, і ці варта ўвогуле працягваць уваходзіць ва ўсе гэтыя дыскусіі на розных пляцоўках, а не рабіць сваю справу? Каб паглядзець, які ёсць Белсат, дастаткова адчыніць нашу эфірную сетку Ютуба. Натуральна, што змены ёсць, яны ёсць у кожным медыа, своечасовыя альбо не своечасовыя, але тым не менш у нас засталася ў эфіры большасць праграмаў, абсалютная большасць вядоўцаў. Мы пашыраем навінавыя эфіры, рыхтуем новыя праекты. Белсат не той, але я думаю, што ён будзе яшчэ лепшым. Спадзяемся на гэта і мы, я думаю, спадзяюцца нашы тэлегледачы. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Спадарства ўжо заўтра студыя Белсат вяртаецца ў жывы эфір, так што запрашае. Ну а мы дзякуем Аліне. Аліна Коўшык, галоўная рэдактарка Белсату, была ў нашай студыі. А цяпер да гістарычнай тэмы, якая сталася прадметам палітычнай дыскусіі ў суседняй краіне. Пагоня не дае спакою не толькі лукашэнкаўцам, але і асобным замежнікам. У Літве дзесяткі грамадзянаў патрабуюць ад мясцовых уладаў забараніць беларусам карыстацца нашым старадаўнім сімвалам. Ды нават склалі спіс гэтак званых зацятых літвіністаў, сярод якіх апынуліся палітыкі Зянон Пазняк, Валер Цапкала, наша каляжанка Кацярына Ваданосава, гісторыкі Владзімир Арлоў і публіцыст Алесь Чайчыц. Владислав Корсак працягне тэму. В гербе муж збройный, на коню белом, в полю червоном, меч голый, якобы кого гонячи держал над головою, и есть оттоля названы «Погоня». Менавіта так у хроніцы літоўскай і жамойцкай на старабеларускай мове упершыню летапісна згадваецца «Пагоня». У якасці герба вялікага князя Глеба, які княжыў у 14 стагоддзі у Полацку і Пінску. Як паказвае гісторыя навейшая, права беларусаў карыстацца з сваёй гістарычнай спадчыны муляе не толькі рэжыму Лукашэнкі. Кобрин вітае вольную Беларусь! 67 грамадскіх дзеячаў Літвы звярнуліся да літоўскіх уладаў. Яны заклікаюць, цытата, забараніць арганізацыям беларускай дыяспары выкарыстоўваць сімвалы літоўскай дзяржаўнасці на тэрыторыі еўразвязу. Маўляў, гербы, пагоня і літоўскі віціз – гэта адзін і той жа сімвал. У плане дызайнерскіх рашэнняў гэта дзве розныя выявы, якія выразна адна ад адной адрозніваюцца. І пры гэтым яны відавочна маюць супольнае паходжанне, у гэтым таксама пэўная прыгажосць. Мы бачым у гэтых дзвюх выявах нейкую гісторыю ўсяго рэгіёна. Выкарыстанне пагоні на тэрыторыі Беларусі гэта бесперапынная традыцыя, якая не перапынілася нават у савецкія часы, калі сувеніры віцебскія і полацкія былі з пагоняй. Не з'яўляецца унікальным у сусветнай гісторыі і сам геральдычны сюжэт. У тым ці іншым выглядзе вершнік са зброі на кані выкарыстоўваўся ў геральдыцы і на пячатках многіх сярэднявечных дзяржаваў ці княстваў. Сімваламі ж гешпанскага гораду Понга і цяпер з'яўляюцца фактычна бел-чырвона-белы сцяг з пагоняй. Гэта сюжэт гербавы, які не належыць камусьці аднаму. Гэта гербавы сюжэт, які распаўсюджаны быў у гісторыі як выява князя, як выява, значыцца, правадыра, які на кані вядзе за сабой войск. Нягледзячы на ўзгаданы сусветны кантэкст, літоўскія гісторыкі, блогеры, журналісты, бізнэсоўцы, музыкі і мастакі просяць абараніць літоўскія сімвалы менавіта ад беларусаў. Мы не можам дзяліць сімвалам дзяржаўнасці і нацыянальнай ідэнтычнасці з супольнасцямі, значная частка чальцоў якіх настроеная супраць Літвы і падтрымлівае дэзінфармацыйныя наратывы ліцвінізму, якія распаўсюджвае Расія і якія скажаюць гісторыю нашага народу. Пад ліцвінізмам літоўскія дзеячы разглядаюць беларусацэнтрычны погляд на спадчыну вялікага княства літоўскага. Я говорю про самых радикальных идей, которые отрицают балтийское происхождение династии Гедеминовичей, которые называют настоящими литовцами, литвинами, называются белорусов сегодняшних, а литовцев называют только жмудзинов, и которые говорят, что Вильнюс основали
Крівічі. Паспрыяла вострай рэакцыі падпісантаў ліста і гісторыя з праектам пашпарта новай Беларусі, на дызайнерскім макеце вокладкі якога, натуральна, погоня. На территории Литвы использовать другие официальные документы других государств, так скажем, с гербом Литвы, это уже такая создается и юридическая, по нашим взглядам, юридическое такое, несоответствие или, как сказать, Конституцыі Літвы. У матывацыйнай частцы ліста літоўскіх дзеячаў можна знайсці меркаванне аб тым, што ліцвінізм інспіраваны расійскімі і беларускімі спецслужбамі. А ўсё гэта на фоне расійска-беларускіх манеўраў «Захад-2025», што маюць адбыцца ў верасні. Мы не знаем, насколько эти идеи распространены в белорусской диаспоре, например, но мы видим некоторую опасность для безопасности Литвы, особенно в том контексте, что идет полномасштабная война в Украине, агрессия России. Паколькі расійская агрэсія пачынаецца гібрыдна, то нашы паўночныя суседзі патрабуюць, цытата, «замацаваць праз закон канон гісторыі літоўскай дзяржавы и литовского народу». В этой своей петиции они просто советуют нашим президенту, кому-то еще, министериям, которые мы выслали, они просто советуют ввести Литве цензуру. То есть там просто написано, третий пункт их совета, ввести канон истории Литвы, то есть чтобы у нас была цензура. Адметна, што пасля атрымання незалежнасці Літва прызнала Беларускую Народную Рэспубліку з гербам пагоня. Пасля распаду СССР юрыдычна прызнала ўжо Рэспубліку Беларусь, зноў жа з тым жа геральдычным матывам. У нас есть общий враг, у нас общий символ погоня. И мы вместе с этими белорусами боремся. Сейчас идет война. Так у кого есть интерес, чтобы мы не боролись, против режима Лукашенко и Москвы. Так только у Москвы? Так это значит, петиция выходит провокация Москвы. Непакоіць аўтараў ліста і вялікі прыток нашых суайчыннікаў у краіну пасля 2020 года. Мясцовыя чыноўнікі тут з імі салідарныя. Гэтак пасля ўнясення правак у закон аб прававым статусе іншаземцаў мноства беларусаў апынуліся пад пагрозай анулявання дазволу на жыхарства і дэпартацыі. Каб трапіць пад пільную ўвагу Дэпартамента дзяржаўнай бяспекі Літвы, дастаткова, каб у мінулым у вас былі сувязі з беларускімі дзяржструктурамі. На пачатку 2025 года ў Літве зарэгістравана амаль 60 тысяч беларусаў з дазволам на жыхарства. Гэта амаль на 4700 чалавек менш, чымся летась. У сваю чаргу літоўская паліцыя ніяк не можа разабрацца з неаднаразовымі фактамі вандалізму супраць беларускіх кавярняў і культурніцкіх прастораў у Літве. Дагэтуль невядома, ці гэта праца літоўскіх нацыяналістаў, ці то правакацыі спецслужб з усходу. У сённяшняй атмасферы, калі сітуацыя ў Еўропе вельмі хіская, калі існуе пагроза вайны, альбо падзеі сённяшнія ўспрымаюцца як пагроза вайны. У такіх умовах вельмі лёгка падацца на такую хвалю. Нягледзячы на спрэчкі і непаразуменні, Літва застаецца прытулкам і домам для мноства беларусаў. У Вільні месціцца офіс абранай прэзідэнткі Святланы Ціханаўскай. Працоўныя месцы ствараюць шматлікія беларускія кампаніі. IT-гіганты з беларускімі каранямі EPAM і Wargaming ужо не першы год адныя з буйнейшых падаткаплацельшчыкаў у літоўскі бюджэт. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які можна перайсці праз QR-код на вашых экранах з захаваннем бяспекі. Падпісвайцеся і чытайце. Таксама зазірайце на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu, а ўжо цяпер прэзентуем артыкулы і матэрыялы, якія цягам тыдня падрыхтавалі нашыя калегі. Belsat онлайн праз імгненне.
Запланавалі падарожжа, але ці будзе яно бяспечным для вас? Юрысты правовой ініцыятывы прааналізавалі 193 краіны свету, ды 8 часткова прызнаных тэрыторыяў склалі спіс небяспечных для тых, каго можа вышукваць рэжым Лукашэнкі. Напрацоўкі праваабаронцы аформілі ў інтэрактыўную мапу навігатара бяспечных перамяшчэнняў. Нашыя калегі са старонкі Белсат.eu пабывалі на прэзентацыі праекту. Найбольш рызыкоўная для беларусаў, якім пагражае палітычны пераслед, Расія. У чырвонай зоне таксама Кітай, Іран, Ірак, Індыя, М'янма, В'етнам. Пры пэўных умовах экстрадаваць могуць Грузія і Арменія. А вось у еўразвязе Нарвегіі, Вялікай Брытаніі, Швейцарыі і Ісландыі можна не турбавацца, бо гэтыя краіны не супрацоўнічаюць з Беларусю ў пытаннях экстрадыцыі. Не выдае па запыце Менску людзей і Малдова. Найбольш бяспечныя Аўстралія і Акіянія. Цалкам азнаёміцца са спісам краінаў, куды можна падарожніць, а ад візіту, у які найлепей устрымацца, можна на нашым сайце Белсат.eu. Нашыя калегі з YouTube рэдакцыі запыталіся ў гледачоў, як яны ставяцца да новаўвядзення чыноўнікаў, каб штрафы, запрошэнні аўтаматычна спісваліся з беларускіх банкаўскіх рахункаў. Прапануем азнаёміцца з вынікамі. Абсалютная бальшыня, 91% рэспандэнтаў, адмоўна ставіцца да законапраекту, які разглядае Палата прадстаўнікоў. На іхную думку, гэта парушае правы грамадзянаў. Нейтральную пазіцыю да гэткай ініцыятывы выказалі 6% удзельнікаў апытання. І толькі 4% пабачылі ў прапанаваным новаўвядзенні пазітыў. Маўляў, гэта дазволіць скараціць бюракратычныя моманты ў аплаце штрафаў. Штучнага інтэлекту можна асцерагацца, а можна пры яго дапамозе падарожнічаць у будучыню, і нават іншыя сусветы, падобна, не цураюцца такой забавы і сусветныя лідары. Амерыканскі прэзідэнт Дональд Трамп паказаў, якім можа быць сектар газа пасля ажыццяўлення ягонага плану сканчэння канфлікту. Вашай увазе ролік з Фейсбуку Белсат. На гэтым ставім кропку ў нашым нядзельным выданні. Развітаюся з вамі, запрашаю ў гэтую ж студыю ўжо заўтра 20-та, як заўжды, да хуткай сустрэчы. Белсат открывае новыя далягляды сусветнага кіно. Эй, я цябе чакала. Захапляльная пластыка вобразу ў змрочным крымінале неа-нуар ад кітайскіх кінематаграфістаў. Твой пацан